Спяваем, на свята Купалле усіх запрашаем. І будзем спяваць, і будзем плясаць, і вы з намі ўсе далучайцеся. Сёння будуць музыкі іграці, дзяўчаты спяваці, хлопцы праз вогнішча скакаці, старыя бабы будуць сядзеці, на тое дзіва глядзеці. Увесь ліпень мы прысвяцілі прыгожым летнім абрадам, што здаўна ладзіліся нашымі продкамі. Вітаю вас! Натуральна, што самае вядомае свята, прысвечанае летняму сонцастаянню, Купалле з усімі ўласцівымі яму атрыбутамі: карагодамі, скокамі праз вогнішча, варажбой на вянках і пошукамі цудадзейнай папараць кветкі, якая расцвітае па легендзе раз на год і надае тым, каму пашчасціць яе адшукаць, магічныя здольнасці, разумець мову дрэваў, жывёлаў і птушак, бачыць схаваныя ў зямлі скарбы. Менавіта такое свята мы і занатавалі ў Жыткавічах. Там ужо абыходзяць гуртом хаты ды заклікаюць аднавяскоўцаў на бераг возера усім светам ладзіць чароўны абрад. Молода не заспала. Купала, купаліца. Ой, рана накупала, ой, рана на Івана. Звяла мой вяночак на шчаслівую долю. Плыві, мой вяночак. Спляла я вяночак на долю, на шчасце. Хай вяночак мой добраму хлопцу дастанецца. І было лето, і не бывало, маці гуляць і не пускала. І было лета, ці не бывала, маці гуляць і не пускала, маці гуляць і не пускала, да ў камараньку замыкала, а ў камараньцы акенечко, не на вуліцу вікенечко. Ой, пусці, маці, пагуляці, бо ўжо мне хлопцаў не відаць. Ой, пусці, маці, пагуляці, бо ўжо мне хлопцаў не відаць. Бо ўжо мне хлопцаў не відаць. Пайшлі дамоў начаваць. Ой, там у лузе пад вярбою стаялі коні над вадою. Ой, трэба сесці, паехаць, слаўнае сяло адведаць. Слаўнае сяло сем уранцы, ой, там вуліцы шырокія, ой, там вуліцы шырокія, ой, там дзявачкі высокія. Пагуляці, бо ўжо мне хлопцаў не відаць, бо ўжо мне хлопцаў не відаць, пайшлі дамоў начаваць. Ой, пусці, маці, пагуляці, бо ўжо мне хлопцаў не відаць, бо ўжо мне хлопцаў не відаць, пайшлі дамоў начаваць. Добры вечар добрым людзям! Добры вечар і вам, народзе! Добры вечар, суседзі юркоўцы! Добры вечар і вам, шипілаўцы! Паздароў, Божа, народ і ўсю грамаду! Дай Божа добра Пятра згуляці і ў здароўі жніво пачаці. У добры час пачынайма свята! Божа высокі, Гасподзь вялікі, ізыдзі з неба, у табе патрэба. Памажы Пятровіцу згуляці і кастра раскладаці. А ў гародзе гардовіца, стрэлася хлопцам Пятровіца. Не так жа хлопцам, як дзевачкам. Дзевачкі гурды не нарвалі, хлопчыка Пятра не даждалі. Роўна праз тыдзень ад пачатку Купалля ў нашага народа ладзіцца Пятрок. Менавіта гэты абрад захавалі і дагэтуль праводзяць у Шыпілавічах, што на Любаншчыне. На Пятра самая кароткая ноч у годзе. Кажуць, прыйшоў Пятрок, апаў лісток, што азначае, лета пайшло на спад. З розных бакоў сыходзяцца гурты з песнямі, сустракаюцца на скрыжаванні дарог, дзе водзяць агульны вялікі карагод. Божа высокі, Гасподзь вялікі, ізыдзі з неба, табе патрэба. Пятрок Петрачына прыспарыў пшаніцы, каб з постаці па сем вазоў, а з дзвюх у сем разоў. Пятрок Петрачына, прыспары ў бульбе, каб з кожнага карча па кашалю, а з кожнай баразны да павазу. Петрова ножка малюсенька, Петрова ножка малюсенька. Петрова ножка, малюсенька, не в сходе солнца, ранюсенька. Я и молоденька, не доспала, шелком платочки вышовала. Я и молоденька, не доспала, шелком платочки вышовала. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 Дай, Госпадзі, памажы, Госпадзі, прынясі нам вятры, прынясі нам хмары, напаі зямельку, дай жыцця нашай зямлі, каб яна добра урадзіла і ўсіх нас накарміла. А ў лужках, лужках, лужках разлівалася вада. Лей, лі, люлі, да люлі, разлівалася вада, разлівалася. А цяпер мы скіруемся на ўсход у вёску Стары Дзедзін Клімавіцкага раёна. Здаўна ў спякотнае засушлівае лета умелі нашыя продкі ладзіць з наваколлем. Архаічны абрад заклікання дажджу ладзіўся адмыслова, каб выратаваць ураджай. Галоўны абрадавы рытуал — перапахванне плугам дна ракі. Раней яго выконвалі пераважна ўдовы. Яны выбіралі бязлюднае месца, цалкам распраналіся і выклікалі дажджавыя хмары. Казалі, што і пасля гэтага абраду дождж абавязкова пачынаўся праз пару гадзін ці наступным днём. Кружачкі вады напівайцесь, у весі набірайцесь і дамоў возвращайтесь. Ну а цяпер наш накірунак у Белую Дуброву, што пад Касцюковічамі. Толькі ў гэтых мясцінах дагэтуль праводзяць гусінае свята. Відаць таму, што здаўна тут гадавалі гусей, статкі даходзілі да 100 галоваў, ці, як тут казалі, дзюбак. Кульмінацыя абраду застолля, дзе галоўным рытуалам становіцца дзяленне гуся, смажанага ў печы. Дарэчы, ладзілася свята зазвычай узімку на Апанаса. Але чаму б не пачаставацца смачным гусем, калі ёсць нагода і ў іншы час? Мы абавязкова падрыхтуем для вас смакотнае відовішча наступным разам. Так што чакайце, убачымся праз тыдзень. Ой, а ў мяне сёння гусачку на семя купілі. Ой, а я такі сакрэт ведаю, як вырошчваць і адкармліваць гусей. І мяса ў мяне атрымліваецца самае смачнае. Ой, а я сёння напекла пирожков с гусиной печенкой. Такие смачные. Ой, суседачкі даражэнькія, ці сабраліся ж вы на вячоркі? Ну, а як жа ж ідзём, вон да суседачак. Собрались, собрались. Суседачкі, пойдзем на Пойдзем на Ганны зайдзем. Пойдзем на Ганна, Ганна, выходи. Выходи на вячоркі. О, всё наладили. Ой, расчашу я сваю русу косоньку, ой, пойду гусей выгонять.